Дзе проста, там смачна. Сёння рыхтуем беларускую смажанку. Для цеста трэба змяшаць наступныя інгрэдыенты: цёплую воду, малако, соль, цукар, дрожджы, одно яйка і растопленае сметанковае масла. Усё змяшаць і паступова дадаваць прасеяную муку. Гатовае цеста пакласці ў міску, змазаную алеем, і накрыць ручніком. Для начыння буду выкарыстоўваць марынованыя агуркі, вараную каўбасу, сыр, кетчуп і смятану. Агуркі і каўбасу нарэзала на кубікі, сыр нацерла на тарцы. Усё змешваю, а далей адкрываю цеста і пачынаю раскачваць, але не вельмі тонка. Далей надаю форму. Для гэтага выкарыстоўваю слоік. Выкладваю цеста на бляху і раблю паглыбленне для начыння. Чым больш начыння, тым смачней. Сфарміраваныя смажанкі змазваю яйкам і адпраўляю ў духоўку да залацістасці. І вось такія апетытныя яны атрымліваюцца. Смачна есці, мае любімыя гледачы!